Урачыстасці адбыліся каля мемарыяла «Вечны агонь» у цэнтры горада. Супрацоўнікі і ветэраны органаў унутраных спраў, таксама маладая змена ушанавалі памяць о подзвігу салдат, загінуўшых у гады Вялікай Адчайнай вайны хвілінай маўчання. Да манументаў склалі кветкі. Пасля выступлення кіраўніцтва міліцэйскага ведомства 60 супрацоўнікам уручылі медалі і нагрудныя знакі. На урачыстым мерапрыемстве ўзнагародамі адзначылі і ветэранаў службы, тых, хто, дзякуючы свайму вопыту, робіць значны ўклад у падрыхтоўку маладога пакалення супрацоўнікаў. Урачыстасць праведзена напярэдадні Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь, а таксама прымеркавана да дня ўтварэння кадравай службы органаў унутраных спраў Беларусі. Падчас выступлення Александр Шастайла агучыў статыстычныя дадзеныя адносна правапарадку. Так, з пачатку года аператыўная абстаноўка на Гомельшчыне характарызуецца скарачэннем агульнай колькасці злачынстваў. У выніку прафілактычных мерапрыемстваў напалову зменшылася колькасць дзеянняў, якія караюцца крымінальна зарэгістраваных у грамадскіх месцах.